Біблія для маленькіх. Стары запавет. Стварэнне. На пачатку Бог стварыў неба і зямлю. Але свет быў пусты, навокал было цёмна. Бог сказаў: «Няхай з'явіцца святло». І заззяла святло. Бог аддзяліў святло ад цемры. Ён назваў святло дзень, а цемру назваў ноч. Так прайшоў першы дзень. Потым Бог сказаў: «Я раздзялю воды». Бог аддзяліў воды неба ад водаў у акіяне і на зямлі. Так прайшоў другі дзень стварэння. Потым Бог сабраў воды і з'явілася суша. Ён стварыў расліны, якія мелі прыгожыя формы і колеры. Таксама Бог стварыў горы, узгоркі і даліны. Гэтак прайшоў трэці дзень. Бог змясціў на небе сонца. Яно заззяла на небе ўдзень, а ноччу на небе свяціў месяц і мігцелі зоркі. Неба стала вялікім гадзіннікам, які лічыць дні, ночы, месяцы, гады. Так прайшоў чацвёрты дзень стварэння. На пяты дзень Бог стварыў рыбаў і іншыя істоты, якія жывуць у моры. Потым Бог стварыў птушак, якія лётаюць у небе. На шосты дзень Бог стварыў жывёлаў, якія маглі поўзаць, чапляцца, скакаць. Потым з зямнога пылу Бог вылепіў найцудоўнейшае з усіх стварэнняў – чалавека. Бог даў яму імя Адам. Творца скончыў сваю вялікую справу і ў сёмы дзень адпачываў.